незвычайныя будынкі. Гэты трохкутны, а гэты, вой, нібы падае. Вось-вось упадзе. Добрый вечер, сябры! Прывітанне, Буслік! О, Нестор, салют! Добра, што ты прыйшоў. Трэба тэрмінова ратаваць. Так, пачакай, каго? Будынак! Ён падае. Пабеглі хутчэй. Куды пабеглі? Пачакай, Буслічак, растлумач усё па чарзе. Ну што тут расказваць? Сяджу, гляджу карцінкі і раптам бачу, яна падае. Так, дай паглядзець, Буслік, калі ласка. Зараз. А, ты пра пізанскую вежу кажаш. Ага, пра яе. Дык бяжым хутчэй. Трэба яе падперці, каб не ўпала. Пачакай, Буслік. Не хвалюйся так, не трэба нікуды бегчы. А як жа? Гэтая вежа стаіць нахіленая амаль 600 гадоў. Ого! Так. 600 гадоў? Так. І так і не ўпала? Не, таму з ёй нічога не здарыцца. Буслік, а хочаш, я табе яе зараз пакажу у сваю чароўную падзорную трубу. Пытаешся, вядома хачу. Тады глядзі. Так, вось, глядзі. Ух ты! Так яна яшчэ прыгажэй. Так, пізанская вежа стаіць у Італіі, ёсць такая краіна. Так, зараз я табе пакажу, як яна выглядае на карце. Вось яна. Бачыш? Бачу, да бота з абцасікам падобная. Вельмі падобная. І таму пізанская вежа самы знакаміты італьянскі сімвал. А ў іншых краін сімвалы ёсць? Ёсць, у кожнай краіны свой. Так, зараз я падкручу сваю чароўную падзорную трубу і табе ўсё пакажу. Вось, глядзі, калі ласка. Ух ты! Гэтыя дзіўныя будынкі я таксама у энцыклапедыі бачыў. Гэта знакамітыя піраміды. Гэта сімвал краіны Егіпет. Ім болей за 3000 гадоў. Ого! І яны дагэтуль стаяць? Ну, у гэта цяжка паверыць, але менавіта так і ёсць. Іх будавалі для егіпецкіх уладароў фараонаў. А ёсць яшчэ адзін сімвал Егіпта – каменны сфінкс. Глядзі, Буслік. А гэта хто такі? Сфінкс. Гэта выдуманая істота. Напалову чалавек, напалову леў. Значыць, казачная. Можна сказаць і так. А цяпер накіруем нашу чароўную падзорную трубу ў іншы бок і паглядзім, што там. І што там? Ну, вось, сам глядзі. Бачу, сцяна! Ух ты, якая доўгая! Гэта вялікая кітайская сцяна. Яна была ўзведзена ў Кітаі шмат стагоддзяў таму. Яе даўжыня больш за 20 000 кіламетраў. Ого! Гэтая сцяна лічыцца самым вялікім помнікам, які быў пабудаваны чалавецтвам. Ой, а гэта хто? Цмок? Так і ёсць. Гэта яшчэ адзін сімвал Кітая. А, ён жа страшны! Чаму кітайцы абралі яго сваім сімвалам? Таму што жыхары гэтай краіны лічаць яго зусім не страшным, а вельмі прыгожым, добрым і мудрым. Зразумела! А калі вось так падзорную трубу павярнуць? Так. Нестор! Я бачу яшчэ адну вежу! О, гэта Эйфелева вежа, Буслік. Сімвал Францыі. Прыгожая! Запомню! Эйфелева вежа! Францыя! Малайчына, Буслік. А яшчэ адзін сімвал гэтай краіны. Хто? Певень! Ён самы! Выздыхну! А я? А буслік можа быць сімвалам? Так. Слухай мяне. Уся справа ў тым, што буслік таксама сімвал. Праўда? Праўда! Чый жа? Наш беларускі! Я сімвал? Сімвал Беларусі? Так і ёсць! Ура! Як жа я ганаруся, што бусел сімвал Беларусі! Пра гэта трэба ўсім расказаць! Пачакай, Буслік, толькі, калі ласка, не вельмі зазнавайся. Не буду. А яшчэ адна візітная картка нашай краіны – нацыянальная бібліятэка. Я яе ведаю! Вельмі прыгожая! Так, яна па форме нагадвае каштоўны камень дыямант, таму што веды, якія захоўваюцца ў кнігах, гэта сапраўдная каштоўнасць. Зразумела! Дзякуй табе, Нестор, што расказаў мне пра сімвалы краін.
Вельмі цікава. Я вельмі рады, што табе спадабалася наша віртуальная экскурсія па ўсім свеце. Асабліва пра бусліка мне спадабалася. Чамусьці ў гэтым я не сумняваўся. Буслік, А? мы ж з табой за размовай ледзь мульцік не прапусцілі. Дык давай яго хутчэй глядзець. Давай, глядзім. Ну, вось і ўсё. Час рыхтавацца да адпачынку і класціся спаць. Сябры, не забывайцеся, што буслік сімвал Беларусі. І гэта я. Буслік, ты што, хвалішся? Да не, просто нагадваю. Добрай ночы, сябры. І цікавых вам прыгод у снах, маленькія. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в леса, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваши няты закрывай.